Книги утульная свобода, а ніяких випадкових мінакоў. І тым больш не выпадковых ідыётаў. Не змрочыць ваш настрой ніхто. Найвышэйшы подпіс і пячатка гарантуюць мір і супакой. Дык чаму ж вы кинули палечатку и дослали выклик на двубой? А могли б доследовать архивы, ды писать про даўніну листы. И напэўна вы были б счастливы у бяспечнай зоне слепоты. Але позна марныя згрызоты, папяровы меч напагатоў. Папярэджаны паслужлівым сексотам. Смог ляціць вам не мінуць двубой. Для чаго навошта на нябеснай пошце на ўласнае імя сам павестку напісаў і шляхоў назад няма? Для чаго навошта? Для чаго навошта? Для чаго навошта? Для чаго